Істотную ролю Вялікага княства літоўскага ў гісторыі Беларусі найперш у фармаванні беларускага народа прызнаюць усе, нават беларускія афіцыёзныя і прарасійскія гісторыкі. Толькі апошнія, услед за прамінулай савецкай гістарыяграфіяй, ацэньваюць яе як негатыўную. Нібыта Беларусь у ВКЛ эксплуатавалася, выказванне прэзідэнта Лукашэнкі. Паводле гэтай каланіяльнай у істоце гістарыяграфіі у ВКЛ у 14-17 стагоддзях праходзіла фармаванне беларускага народа, але як бы насуперак дзяржаве. Бо дзяржава была літувіцкая. Беларусаў спачатку заваявалі літувіцкія феадалы, потым апалячвалі польскія. Беларусы як народ сфармаваліся толькі таму, што ўвесь час трымалі сувязь з братнім расійскім народам і змагаліся за ўз'яднанне з ім. Зусім па-іншаму бачыць ролю ВКЛ у гісторыі Беларусі нацыянальная гістарыяграфія. У яе ацэнкі вагаюцца ад прызнання вельмі значнай да рашаючай ролі гэтай дзяржавы ў фармаванні беларускага народа. Разгледзім факты. Беларускія землі княствы адыгралі важнейшую ролю ўжо ў стварэнні Вялікага княства літоўскага, першай сталіцай дзяржавы, як вядома, быў Наваградак. На працягу дзейнасці ВКЛ да канца 18 стагоддзя месца яго ўзнікнення гістарычная Літва стала амаль цалкам часткай беларускай этнічнай прасторы. ВКЛ упершыню ў гісторыі аб'яднала ўсе этнічныя беларускія землі ў адной дзяржаве, большасць пры вялікім князе Гедыміне, Літву, Русь, Полатчыну і Палессе, рэшта вялікім князем Альгердам. А ў першым дзесяцігоддзі 15 стагоддзя Вітаўт далучыў да ВКЛ смаленскую зямлю. Гістарычны досвед паказвае, што ў сярэднявеччы і в новым часе менавіта дзяржаўныя арганізацыі адыгралі галоўную ролю ў фармаванні сучасных еўрапейскіх народаў. Этнічная аснова, на якой будавалася дзяржаўнае жыццё, мова, культура, звычаёвае права і іншае, станавілася дамінуючай у шматэтнічных еўрапейскіх дзяржавах. Яны паступова ператвараліся ў монаэтнічныя. Этнічная аснова ВКЛ была пераважна беларускай. Дзяржаўная мова, сістэма права, большасць насельніцтва. У працэсе дзейнасці дзяржаўнай арганізацыі беларушчына ўзмацнялася. Напрыклад, славянізоўваліся прадстаўнікі арыстакратыі балцкага паходжання. Дзейнасць дзяржаўнай арганізацыі ВКЛ належыць да аднаго з двух найважнейшых гістарычных чыннікаў, прывёўшых да фармавання беларускага народа. Другім быў больш працяглы па часе працэс балтаславянскіх кантактаў, які стварыў этнічную аснову беларусаў. Што праўда, у ВКЛ, пачынаючы ад Люблінскай уніі 1569 году, беларуская культура перажывала сістэмны крызіс, які праяўляўся ў паланізацыі, дакладней самапаланізацыі сацыяльных элітаў, магнатэрыі і шляхты, потым мяшчанства. Ва ўмовах палітычнай сістэмы шляхецкай дэмакратыі, запазычанай з Польшы, адбываўся працэс уніфікацыі ў адзіны польскі народ палітычнага народа Рэчы Паспалітай, шляхты рознага этнічнага паходжання, акрамя беларускай яшчэ украінскай і літувіцкай. Дзяржаўная арганізацыя Рэчы Паспалітай і ВКЛ, як яе складной часткі, абапіралася ўжо на польскую этнічную аснову, у выніку беларускі, украінскі і літувіцкі народы страцілі арыстакратыю, якая спаланізавалася, і ў навейшы час увайшлі як гэтак званыя сялянскія народы. Тым не менш, некалькі стагоддзяў дзейнасці ВКЛ у кантэксце беларускай мовы і культуры не прайшлі бесследна. Беларуская культура захоўвалася ў найбольш кансерватыўным, але найбольш шматлікім грамадскім саслові сялянстве, у выглядзе мовы і традыцыйнай культуры, на якой і пачыналася пабудова беларускай нацыі ў 19-20 стагоддзях. Падобныя працэсы праходзілі і ў іншых краінах Еўропы, напрыклад, Чэхіі, Славакіі, Славеніі, Украіне. Магчыма, моўная беларусізацыя літувіцкага сялянства на сутыку з беларускім этнічным абшарам у 19 стагоддзі была своеасаблівай гістарычнай інерцыяй, памяццю пра былую дамінацыю ВКЛ беларускай мовы. Пасля прыходу да ўлады ў Беларусі прэзідэнта Лукашэнкі была зроблена спроба рэанімаваць савецкую канцэпцыю ВКЛ як літувіцкай дзяржавы варожай беларусам. Мінула больш 2 дзесяцігоддзяў, і можна канстатаваць, што спроба аказалася няўдалай.
Высілкі беларускіх гісторыкаў ВКЛ не прайшлі марна, і на сённяшні дзень гэтая дзяржава трывала ўвайшла ў масавую свядомасць беларусаў як адзін з важнейшых этапаў гісторыі беларускай дзяржаўнасці.